Вясна сёлета ў наш рэгіён прыйшла без спазнення. Ужо з яе пачатку да ўрачоў сталі паступаць звароты пацярпелых ад укусаў кляшоў. Гэтыя маленькія насякомыя могуць стаць прычынай вялікіх праблем для здароўя. Летась на Гомельшчыне зарэгістравана 107 выпадкаў кляшавога барэліёзу і 4 энцэфаліту. Прадухіліць укус кляша на 100% немагчыма, аднак прэвентыўныя меры будуць не лішнімі. Спецыялісты раяць па магчымасці пазбягаць працяглых прагулак у высокай траве, выбіраць больш закрытую вопратку, а пасля знаходжання ў лесе ці парку старанна аглядаць сябе. Калі клеш усё ж прысмактаўся, яго варта неадкладна выдаліць. Лепш гэта зрабіць ва ўмовах медыцынскай установы. Да ўрача, інфекцыяніста або частковага тэрапеўта неабходна звярнуцца не пазней 72 гадзін з моманту укуса кляша.